наступным тыдні ў Менск мае прыехаць спецыяльны пасланнік Дональда Трампа ў справах Беларусі Джон Коул. Пра гэта паведамляла выданне Delphi LT, спасылаючыся на свае ўласныя крыніцы. Візіт будзе мець выключна дыпламатычны характар і ўключыць у сябе перамовы спачатку ў Літве, а затым непасрэдна ў беларускай сталіцы. Паводле Delphi ўжо 18 сакавіка Джон Коул наведае Вільню, пасля чаго адправіцца ў Менск. Гэты прыезд амерыканскага спецпасланніка стане трэцім з пачатку анонсу гэтак званай вялікай угоды паміж Лукашэнкам і ЗША. Выглядае на тое, што асноўны прадмет перамоваў застаецца нязменным – вызваленне палітзняволеных у Беларусі ў абмен на паступовае зняцце амерыканскіх санкцыяў. Прынамсі, сам Джон Коул пісаў, што атрымаў ад Дональда Трампа задачу вызваліць усіх закладнікаў. Гэтак у выніку перамоваў 18 верасня летась рэжым Лукашэнкі вызваліў 51 палітычнага вязня ў абмен на паслабленне санкцыяў супраць Белавіі. Пасля візіту Коула 12 і 13 снежня летась ЗША афіцыйна заявілі пра намер зняць санкцыі з экспарту беларускіх калійных угнаенняў. На волю тады выйшлі 123 палітзняволеныя. Прыкметна, што гэты візіт рыхтуецца на асаблівым фоне. 13 сакавіка Александр Лукашенко упершыню агучыў канкрэтны пералік тэмаў, якія абмяркоўваюцца на закрытых перамовах з Вашынгтонам. Сярод асноўных патрабаванняў Менску не толькі зняцце эканамічных санкцыяў, але і поўнае аднаўленне працы амбасадаў. Пры гэтым Лукашенко акрэсліў і чырвоныя лініі. Адносіны з Масквой і Пекінам абмеркаванню не падлягаюць. Таксама Лукашенко пацвердзіў, што абмяркоўваецца і вызваленне палітвязняў. Пры гэтым ён традыцыйна дадаў, што палітычных артыкулаў у нашай краіне нібыта няма. Калі візіт Коула адбудзецца, ужо на наступным тыдні Беларусь можа ўбачыць новую хвалю вызваленняў. Пытанне толькі ў тым, на якія саступкі гэтым разам гатовыя пайсці абодва бакі. Папярэднія візіты Коула ніяк не анансаваліся ў Беларусі. Прыехаў і толькі постфактум. А зараз вось адбываецца нешта такое ў медыйнай прасторы, беларускай медыйнай прасторы, што усе чакаюць прыезда Коула. Што гэта? Чаму гэта так? Чаго чакаць ад гэтага візіту? Ну, слухайце, не тое, што гэта нешта асаблівае. Лукашенко, калі наведваў Макбай, ён нешта там такое казаў пра тое, што ў хуткім часе будзем сустракацца з амерыканцамі, але насамрэч афіцыйна пацвердзілі, што прыедзе Коул, гэта літоўскі бок. І літоўскі бок гуляе сваю гульню, ён зацікаўлены ў тым, каб уплываць на гэтыя перамовы, безумоўна, таму што ёсць пытанні паміж Літвой і рэжымам у Мінску. І ну, тут Лукашенко вымушаны быў ужо каментаваць насамрэч інфармацыю, якая не была сакрэтам. Слушай, цікава, ось ты казаў Літва, літоўскі бок. А гэта ніякім чынам не звязана з тым, што дзякуючы Літве Лукашенко абвешчана расследаванне справ Лукашэнкі ў міжнародным судзе. Ну, я б ужо такую... Літва. Я выключна за гэта. Безумоўна, Літва гулец на беларускам поле, палітычным поле. Гэта тая краіна, якая і дапамагла шмат якім беларусам, і ўвогуле яна залежыць насамрэч ад сітуацыі ў Беларусі, таму што яна, ну, просто паглядзім на мапу і убачым, што Літва адрэзаная ад еўрапейскага звязу. Таму, безумоўна, іх цікавіць, што адбываецца ў Беларусі. А калі яшчэ амерыканцы такую буйную аперацыю праводзіць насамрэч у Беларусі, перамовы, там, можа, зняццё санкцый, гэта тычыцца Літвы наўпрост, таму, безумоўна, яны удзельнічаюць, цікавяцца і бываюць. А чаму з боку ЗША мы атрымліваем такую вельмі маленькі кавалак інфармацыі пра гэтыя візіты Коула? Ну, яны нібыта не ганарацца. Я ўвогуле нідзе не бачыў у амерыканскіх крыніцах. Ну, па факту яны кажуць пасля таго, як ужо з'ездзілі. Ну, Коул насамрэч, ну, все чытаюць Twitter, X, яго блогу і сетцы X, і ён там, ну, раз-пораз піша пра тое, што адбываецца. І, безумоўна, галоўнае, што ён падкрэслівае, гэта вызваленне палітвязняў. Гэта, ну, такі прыемныя аздабленне ўсіх гэтых перамоваў паміж Лукашэнкам і адміністрацыяй Трампа. І, безумоўна, наколькі я чуў, Коул рэлігійны чалавек, яго гэта хвалюе персанальна. Гэта не тое, што гэта афіцыйная амерыканская палітыка, а гэта ўжо мы бачым, што працуюць нейкія персанальныя сувязі, персанальныя адносіны да таго, што адбываецца. Ну, вось, думаю, што гэтага дастаткова, не такая вялікая
краіны Беларусь уплывовая, каб амерыканскія медыа шмат пра гэта пісалі. Ну, калі шчыра, гэта вось вы закранулі, мне падаецца, такую беларускую надзею пра тое, што чалавек Коул, ён сам вось да гэтага ставіцца нейкім асаблівым чынам, і яму важна, каб вось людзі выходзілі з хрысціянскага нейкага так, ёсць такое. Там яшчэ Сміт ёсць, які ў гэтых беларускіх справах ён доўгі час працуе, таму вось бачна, што гэтыя людзі яшчэ, дзякуй Богу, што яны персанальна удзельнічаюць, яны зацікаўленыя, каб людзі выйшлі. Дзякую. Да рэчы, вось выказванне Лукашэнкі, якое аднімі СМІ было выдалена, а аднімі схавана, пра тое, што вызваленых палітвязняў не будуць высылаць з Беларусі. Але пасля з некаторых рэсурсаў гэта прыбралі. З чым гэта звязана? Ці гэта такая эмацыйная памылка выказвання, ці гэта нешта стратэгічнае? Ну, як вы меркуеце? Нам показалі трошку такую кухню закрытай, таму што, безумоўна, мы бачым, што амерыканцы патрабавалі, каб людзей не выкідывалі з краіны без дакументаў, увогуле без нічога. І на нейкія саступкі, безумоўна, Лукашенко пайшоў. Мы бачым гэта. Ён рыхтуе, насамрэч, гэта уласнае асяроддзе да таго, што, можа, шмат людзей застанецца. Але мы бачым, што калі прыязджае Коул, увогуле ён прыязджае, перамовы можна весці не толькі персанальна, можна і праз экспертаў, праз, там, я не ведаю, КДБшнікаў весці перамовы з амерыканцамі. Калі ён прыязджае, ён вывозіць людзей, нейкіх людзей. І гэта такая працэдура. І, безумоўна, Лукашенко адзначыў, што частку мы пакінем у Беларусі, а частку выкінем з краіны, як заўсёды. І вось, я спадзяюся, што гэтых людзей... Гэта таксама гандаль такі? Безумоўны гандаль. Амерыканцы самі казалі пра тое, што яны да апошняга не ведаюць, і колькі людзей будуць на свабодзе, і хто гэта будзе. То бок яны прапануюць нейкія прозвішчы, вось гэтых, а апошняе рашэнне гэта прымае Лукашенко ў апошні момант. І, безумоўна, іх папярэдзілі, што ўсё ж такі частку выкінуць з краіны. І вось Коул прыязджае, каб забраць гэтых людзей. Слухай, вось я чытаю, Лукашенко, калі распавядаў пра перамовы з ЗША, адзначыў, што гэтыя перамовы не будуць тычацца Расіі і Кітая. Вось што гэта за такі момант? Знянацку так, хопа, а яны не будуць датычацца. Гэта не знянацку, заўсёды гэтае пытанне падымалася, якая логіка амерыканцаў, што яны дамагаюцца. Раней гучалі думкі, што трэба адарваць Беларусь, Лукашенко адарваць ад Расіі. І Лукашенко тут, безумоўна, адчувае гэтую занепакоенасць, так бы мовіць, занепакоенасць з боку Крамля і з боку Кітая. І ён адразу кажа пра тое, што не, хлопцы, гэта мы тут вырашаем уласныя праблемы, я застаюся фактычна марыянеткай Крамля, мы шчыльна працуем з кітайцамі, і гэта не абмяркоўваецца з амерыканцамі. Яго можна зразумець, таму што галоўнае, хто можа дамагчыся адмены гэтых перамоў, безумоўна, Пуцін і Сі таксама. Слухай, а мы можам зараз ось так па пунктах зацікаўленасць 3 краін у Беларусі глобальна, у палітычна-геаграфічным сэнсе, эканамічным таксама. Злучаныя Штаты Амерыкі, па-першае, па-другое, Расія, па-трэцяе, Кітай. Вось па пунктах можаш? Глядзі, значэнне Беларусі для Расіі неверагоднае. Просто паглядзець на мапу яшчэ раз і ўбачыць, што гэта стратэгічная кропка на мапе. І, безумоўна, на мой погляд, на жаль, яшчэ раз падкрэслю, на жаль, Беларусь для Расіі больш важная нават, чым Украіна. І калі хтосьці паспрабуе адарваць, неяк змяніць палітыку, ці самі беларусы паспрабуюць змяніць палітыку ў рэгіёне адносна суседзяў, то, безумоўна, Крэмль будзе ўмешвацца ў гэтыя працэсы. Галоўны гулец гэта Крэмль. І все разумеюць, што не атрымаецца, калі моцны Крэмль, калі моцная Расія, не атрымаецца дапамагчы наўпрост Беларусі. Безумоўна, Кітай зацікаўлены, ведаеце пра гэта яго гандлёвыя шляхі. Транзіт, гэта даўняя, некалькі, уже колькі 10 гадоў гэтая палітыка, спробу знайсці шляхі да Европы, каб гандляваць. Мы бачым зараз войны праз Украіну немагчыма, праз мора, праз краіны
Каўказу, блізкага ўсходу. Таксама немагчыма. Беларусь даволі стратэгічны актыў для кітайцаў, каб мець гэтую кропку, праз якую ўваходзіць у еўразвязь. І, безумоўна, те ж амерыканцы, калі яны сваю палітыку выбудоўваюць у рэгіёне, яны разумеюць значнасць і ўплыў Беларусі на бяспеку ў рэгіёне. І, безумоўна, лічу, што яны зацікаўлены інвеставаць у тое, каб Беларусь была незалежная краіна, каб яна прытрымлівалася нейкіх там абавязкаў, каб яна захоўвала гэту бяспеку. Мы бачылі ў 22-м годзе, што можа адбыцца, калі Беларусь страчвае ўвогуле магчымасць самастойную палітыку весці, і што адбываецца. Буйная вайна ў рэгіёне. Беларусь нагадвае мне тую самую тэлегу, якую цягнуць у розныя бакі лебедзь, рак і шчупак. І вось нешта там адбываецца. Такое. Тут ужо не телега, ужо тут, безумоўна, Расія колькі год ужо, ведаеце, і выбранне Александра Лукашэнкі, тая палітыка, якую ён праводзіць, яна, гэта палітыка страчвання суверэнітэту. З кожным годам мы яго страчваем. А ёсць нейкія назіранні, хто можа трапіць у гэты спіс? І зразумела, што шмат палітвязняў яшчэ ў вязніцах, але ці засталіся такія прозвішчы, на якія можа глядзець Амерыка, каб зразумець, што гэта такі, як амбасадор вызвалення, ведаеце? Ведаеце, рэжым, ён такое робіць, ён працуе з гэтай тэмай прафесійна. Ён ведае, ёсць людзі ў Беларусі, якія цікавяць, якія маюць шмат партнёраў, якія вядомыя там, можа, у вузкіх нейкіх колах, але вядомыя людзі. І мы зараз бачым, у нас буйная група журналістаў, нашых калегаў знаходзяцца. Туды ж можна дадаць палітолагаў, экспертаў, шмат людзей знаходзяцца за кратамі. І зараз мы бачым, як фармуецца новы спіс, гэта выдаўцы, гэта людзі культуры, яны на захадзе вельмі вядомыя. Гэта проста легендарныя персоны. І вось зараз на нашых вачах, колькі ўжо прайшло гадоў, вось зараз будуюць новы спісак. То бок мы можам назіраць усё тое, што назіралі там і 10 гадоў, і 15 гадоў, што яны могуць вызваліць тых, хто патрэбны зараз, вось, напрыклад, госцю, які прыедзе, але яны бяруць новых закладнікаў і, мабыць, гэтых палізняволеных свежых. У мяне дае надзею тое, што Лукашенко агучыў гэтай перамовы, гэтую праблему. Магчыма, у гэты раз будзе больш людзей. І, магчыма, не толькі там вядомых, але і тых людзей, нават пра якіх мы не ведаем. Шмат палітзняволеных беларускіх, мы нават прозвішча не памятаем, таму што іх настолькі шмат. І думаю, безумоўна, частку, я спадзяюся, вельмі спадзяюся, што вызваляць буйную колькасць гэтых людзей, што, на жаль, частку выкінуць з краіны, на жаль, вядомых людзей, як Лукашенко казаў, тых, хто нам не патрэбныя, мы выкінем, і тут ніякіх няма. Хочу дадаць, а колькі яшчэ зняволеных, якія адмовіліся, іх родна адмовіліся прызнаваць палітзняволенымі таксама. Ці павядуць Коўла ў Макбай? Візіт анансаваны, я думаю, што пабачым гэты здзек.